Прывітанне, сябры! Не так давно, а менавіта 26 красавіка, была чарговая гадавіна трагедыі на Чарнобыльскай атамнай станцыі. Вось, ну, магчыма, у сувязі з гэтым мой знаёмы відэааператар Михась Аршынскі размясціў у сябе на канале відэо, якое называецца «Чарнобыльскі шлях у 99 годзе ў Магілёве». Вельмі цікавае відэо, архіўнае, якое здымаў ягоны бацька, наш знакаміты магілёўскі відэааператар Вадзім Аршынскі, на жаль, ужо пакойны, трагічна загінуўшы. Прайшло больш за 20 гадоў, 21 год. Было вельмі цікава, конечно, паглядзець гэтае відэо, успомніць, як кажуць, маладосць, пабачыць знаёмых людзей, сяброў сваіх, ну і ўвогуле ўзгадаць гэтыя падзеі канца 90-х гадоў, калі палітычнае жыццё ў Магілёве яшчэ, ну, калі не віравала, но было даволі актыўным. Вось, нам тады ўдавалось праводзіць даволі значныя, даволі масавыя акцыі. Вот, і давайте паглядзім разам, як гэта выглядала, а я пракаментую, ну, прынамсі, што адбывалось, як, і людзей знаёмых, каго пабачу, адзначу на гэтым відэо. Поехали. Вы же вы нас, вам не стыдно? Нет, так подождите, вы нас оскорбили сейчас первым. Ну, прямо. Вось гэты мент, не ведаю яго прозвішча, не памятаю. Ён скардзіцца, што яго зневажылі. Не памятаю, у чым яго там зневажылі. Але вось на гэтых першых кадрах мы бачым Анатоля Фёдарава, які кіраваў тады працэсам гэтай акцыі. Ягоная жонка Валя Іванова, ну і купа людзей, таксама вядомых. Ну, вось бачны Станіслаў Суднік. Здаецца, Володя Таборка, журналіст Белапана, прозвішча не памятаю, здаецца, Карманаў. Дядька са Свабоднага прафсаюзу. Мировая и республиканская. Это я вам гарантую. Фёдараў пужае іх тым, што мировая прэса будзе ўсё ведаць, што там адбываецца. Значыцца, што адбываецца? Мы ідзем уздоўж кітайскай сцяны. Давайте ад пачатку, што там увогуле планавалася, што адбывалось. У той час, напрыканцы 90-х, уже былі фактычна забароненыя масавыя акцыі у тым выглядзе, каб іх вольна праводзіць. Ну і таму было прынята рашэнне правесці масавую акцыю, якая выглядала не як масавая акцыя, да? Звычайны праход людзей па вуліцы, але даволі масавы і вось у такіх спецыфічных накідках. Фактычна мы бачым, што ў нас тут няма ніякіх лозунгаў, сцягоў, там ніхто нічога не выгуквае. Вось Мікола Іваноў, здаецца, раздае нейкія ўлёткі, мы там друкавалі. Вось гэта я, вось гэта Фёдараў, мы нешта там абмяркоўваем, гэта Васіля Ўраменка. Дальше будзе бачна. Значит, людзі мусілі прайсці ў пэўных накідках, якія б адразу паказвалі, што да чаго, да якой даты гэта ўсё прымеркавана. І таму былі пашытыя такія накідкі. Дзякуй нашым жанчынам і з БНФ фронту, і, здаецца, з прафсаюзаў жанчыны падключылись і пашылі вось гэтыя накідкі. А Валера Разумаў, наш мастак, потым набіў вось гэтыя радыяцыйныя значкі і з адваротнага боку, здаецца, крыжы такія. І ў гэтых накідках мы пайшлі, я думаю, што там пад сотню чалавек было, прайшлі па цэнтры горада, па вуліцы Першавайскай, міма вот нашай гэтай кітайскай сцяны да царквы. Давайте паглядзім. Гэта знакаміты наш праваабаронца Сергей Бадоўскі, на жаль, таксама ўжо не жывы. Вось тут характэрны кадр, я гляджу на гадзіннік, чаму? Таму што, глядзіце, якая ідэя была. Мы замовілі тады ў царкве паніхіду, памінальную службу па ахвярах Чарнобыля. Яна была замоўлена роўна на 18 гадзін, і мы падгадвалі так, каб падысці да царквы менавіта ў гэты час. То бок, калі б мы утварылі натоўп там у цэнтры горада каля царквы, гэта царква трох свяціцеляў у самым цэнтры, вось тады б хутчэй за ўсё былі прэтэнзіі міліцыянтаў да нашага боку, што мы праводзім нейкую масавую акцыю. А так мы ідзем сябе і ідзем, да? Ну а вось гэтая накідка — это просто элемент адзення. Чаму я магу там насіць з нейкім там адидасам ці найкам, а чаму я не магу насіць вось гэтай эмблемай? Ну, такая была ідэя, і мы меркавалі, мы разлічвалі так, каб падысці канкрэтна да 18 гадзінаў і нігдзе больш не тусавацца там на вуліцы. Таму я і гляжу на гэты гадзіннік. Сейчас наоборот разбегутся. Колонна перекрывает. Ну, там бачны прадстаўнікі ўладаў, якія на гэта ўсё назіраюць, но нас асабліва не чапалі, акрамя вось таго інцыдэнту на пачатку акцыі. Улицу Суган. Это яшчэ былі шапікі на Першамайскай, хто памятае. Як мы бачым, даволі шмат вось гэтых улётак раздалі людзям. А гэта уже адбываецца, давайте іншы кадр возьму. Гэта уже адбываецца так званы ланцуг памяці. Напэўна, трохі цішэй зраблю. Ланцуг памяці уздоўж кітайскай сцены, уздоўж Першамайску. Гэты час уже пасля службы, трохі прыцемкі такія, і мы вырашылі запаліць свечкі і выцягнуцца вось у такі ланцуг уздоўж самай ажыўлённай нашай вуліцы, каб максімум людзей нас пабачыла. Таму зараз мы будем строіцца ўздоўж гэтай Першамайскай. Так, каго я тут бачу? Надя Бацілова. Федоров команды. Не, все ж таки таварышы міліцыянты зноў до нас дакалупались, папярэджваюць зноў Фёдорова аб адказнасці, але он тлумачыць, што ніякая масавая акцыя не адбываецца. Фармальна цяжка сказаць. Хутчэй за ўсё, з-за адсутнасці лозунгаў, нейкай сімволікі, то, магчыма, яна юрыдычна і не адбывалась. Ну, яны яго папярэджваюць. Так, давайте глянем, хто у нас тут. Шмат людзей ведаю. О, Дзяніс Мельянцоў, зараз знакаміты аналітык палітычны Дзяніс Башкіраў са сваёй дзяўчынай. Не дозволили стоять. О, Валера Разаваў, мастак, які якраз такі набіваў вось гэтыя эмблемы на ўсе гэтыя накіды. Сябра БНФ, да, вельмі добры чалавек был, на жаль, памёр вельмі рана ў 2004 годзе напрыканцы лета. Ну, там зусім была цьмяная гісторыя. Олег Дячкоў, зараз старшыня Магілёўскай абласной ТБН. Сказали по кругу. Мельянцоў прайшоў. Марына Ірхо, вядомая спартоўка магілёўская, зараз у Парыжы жыве. Лазарыў са сваім сябрам, прабач, не памятаю прозвішча, маладыя зусім. І Фёдараў кіруе працэсам. Значит, глядзіце, свечкі там мы набылі, раздалі, але забылі, што яны капаюць, аплаўляюцца. І ў гэтым была такая невялічкая праблема. Наступны раз мы зрабілі такія папяровыя кружочкі, раздалі людзям. А ў 99 годзе, ну, першы раз у такім фармаце адбывалася акцыя, таму это былі проста свечкі. Ну, відэозапіс не перадае таго, што гэта ўжо былі такія суцінкі, і вось гэтыя вагеньчыкі, яны былі даволі заўважныя. У той час уже каля 19 гадзін вечара. Гэта Лена Барысава, рэдактарка, журналістка тэлеканала Магілёў 2. Гэта Станіслаў Суднік, наш вядомы журналіст, на жаль, таксама ўжо не жывы. Не пожалеешь, брат. Зноў Алена Барысава. Гэта спадар Ігор Мухін, бард на той час, зараз не ведаю, ці займаецца ён музыкай, но гэта, здаецца, спецслужбоўскія аператары, у іх, дарэчы, напэўна, самы вялікі архіў відэазапісаў акцыяў магілёўскіх дэмакратаў на той час. Это Буракова Лесь, на жаль, тут не бачна. Якасць такая. Ну, выглядала гэта ўсё ўнушальна, да? Уявіць сабе некалькі соцень метраў, напэўна, можа, метраў на 200 расцягнуўся гэты ланцуг. Многія з дзеткамі прыйшлі, фанаты прыйшлі магілёўскія, нават скінхеды. Гэта кіраўнік Магілёўскага маладога фронта на пачатку 2000-х, бляха, прозвішча не памятаю. Гэта дзядзька са свабодных прафсаюзаў. Візуальна большасць людзей ведаю, але па прозвішчах, на жаль, зараз не назову. Это хлопцы з прафсаюзаў, гэта я. Малады, стройны, усаты. Там зеленую платье. Хорошо. Надя Батилова. Это хлопцы з Маладога фронту. Гэта Мікола. Ну ўсё. Так што дзякую Михаилу Аршынскаму. Калі жадаеце, можете падпісацца на ягоны канал. Можете падпісвацца на мой канал, будзе шмат цікавага яшчэ, распавядзем і гісторыі, і пагаворым пра сучаснасць. Карацей, да новых сустрэч.